У Гомелі установили 16-тонны памятны знак архіепіскапу Арыстарху. Аб'ект упрыгожыў сквер, названы яго імем. Уладыка быў першым кіраўніком адноўленай у 1990 годзе Гомельскай епархіі, дзе праслужыў 22 гады. З 1992 года быў епіскапам гомельскім і жлобінскім, а ў 2000 годзе ўзведзены ў сан архіепіскапа. У свой час ён стаў лаўрэатам прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне, а таксама ганаровым грамадзянінам Гомеля. Пры ім пачалося актыўнае будаўніцтва праваслаўных храмаў. Дзякуючы яго падзвіжніцкай дзейнасці, з моманту аднаўлення кафедральнага сабора святых апосталаў Пятра і Паўла у 1991 годзе пачаўся новы этап царкоўнага стварэння на Гомельшчыне. Пад яго кіраўніцтвам у абласным цэнтры было адчынена 17 храмаў і 20 прыходаў. Пахаваны архіепіскап Арыстарх на тэрыторыі Свята-Мікольскага мужчынскага манастыра. Памятны ж знак, выкананы з маналітнага гранітнага блока, з'явіўся ў скверы па вуліцы Баумана. Яго добраўпарадкаванне запланавана ў бліжэйшы час.